Гандаль не стаіць на месцы і ўдасканальваецца з кожным годам. З'яўляюцца новыя падыходы да пакупнікоў, змяняецца матэрыяльна-тэхнічная база магазинаў. А якім быў шклоўскі гандаль у мінулым стагоддзі? Даведацца і ўбачыць гэта можа кожны жадаючы, які наведае новы раздзел экспазіцыі ў гісторыка-краязнаўчым музеі, прысвечаны шклоўскай спажыўкааперацыі. 125 лет кооперации, потребительской кооперации на территории нынешней Беларуси. Ну и 100 лет образованию Шкловской райпотребкооперации. Это был октябрь месяц 1918 года. И вот рабочие нашей фабрики «Спартак» и рабочие лесопильной спичечной фабрики, они объединились в первый кооператив. И, кстати, уже в 20-е годы здесь появился кассовый аппарат в універсамі. З тых часоў мінула ўжо шмат гадоў, і спажывецкая кааперацыя Шклоўшчыны сёння шматгранная. Але не кожны ведае, як яна развівалася, што было прадстаўлена на паліцах крам у мінулым, як змяняліся касавыя апараты і лічыльнікі. А таму з'явілася ідэя стварыць куток, прысвечаны яе працы. Ініцыятарам ідэі выступіў старшыня правлення Белкоопсоюза Валерий Иванов. Ну вот год малой Родины, такое знаковое событие, ну и решили отразить его, чтобы оно было запечатлено. И самое, я считаю, удобное, конечно, место – это наш районный музей. Валерий Николаевич, приезжая в наш город, привез несколько экспонатов. Это кассовый аппарат, который здесь на стенде можно увидеть, весы, допустим. Посмотрели мы свои архивные документы, посмотрели фотографии, которые нам остались в наследство. Новая экспозиция разместилась у зале сучасной истории музея. Ваги, лічыльнікі, авоськи, нумізматика и іншыя экспонаты добра знакомые тем, кто жил в Советском Союзе, и выключат ностальгию у старейшего поколения и цікавость у молодых людей. Я думаю, это очень важная часть этого зала, потому что самое главное для человека – это одеться и покушать. И всю жизнь это нас сопровождает. Урачыстае адкрыццё экспазіцыі плануецца ў бліжэйшай будучыні, але ўжо зараз кожны можа наведаць яе і дакрануцца да гісторыі шклоўскага райста.